Добрый день, паважаныя чытачы! Рада вас вітаць на кніжнай паліцы пісьменнікаў юбіляру 2025 года. Вашай увазе хочу прапанаваць кнігі вершаў Владзіміра Караткевіча «Бацькаўшчына светлая мая». Аўтару кнігі ў гэтым годзе спаўняецца 95 год. Нарадзіўся Владзімір Караткевіч 26 лістапада 1930 года ў горадзе Орша, Віцебскай вобласці. Большую частку яго творчасці складаюць празаічныя творы, раманы, аповесці, апавяданні, сярод якіх асаблівай папулярнасцю з'яўляецца раман «Чорны замак Альшанскі», дзе ў мастацкім увасабленні паказаны падзеі, звязаныя з гальшанамі, што знаходзяцца ў Ашмянах. Плённа працаваў Караткевіч і як драматург, перакладчык, публіцыст. Выклікаюць вялікую цікавасць паэтычныя творы аўтара. Яго паэзіі уласцівы патрыятычны пафас, праніклівая лірызм і філасафічнасць, эмацыянальнасць і напружанасць дзеянняў. Яго вершы напоўнены радасцю і святлом. Зборнік «Бацькаўшчына светлая мая» выйшаў у 2024 годзе. Змяшчае вершы розных гадоў. Творы напоўнены рамантычнай акрылённасцю і гуманістычным гучаннем. Уражваюць сваёй мастацкай дасканальнасцю і шчырай любоўю да роднага слова і Беларусі. Сярод паэтычных твораў зборніка вершы «Ода радзіме», «Быў, ёсць і буду», «На Беларусі Бог жыве», «Бабіна лета», «Начныя вуліцы», «Бацькаўшчына мая». Дагарэў за брамай небакрай, месяц паміж воблакаў плыве, выйду зноў, як у мінулы май. Басанож прайдуся па траве, дымнецца студзёнаю расой, цёмнай у траве ад ног сляды, а такога рослага аўса я не бачыў доўгія гады. О, як добра, як прыгожа жыць, раска, як русалчына луска на вадзе ад месяца гарыць, а вакол травіцы роснай рай і бярозак белая сям'я. Мой чароўны беларускі край, бацькаўшчына светлая мая. Кнігу Владзіміра Караткевіча «Бацькаўшчына светлая мая» вы можете знайсці ў сельскай бібліятэцы аграгарадка Граўжышкі, а таксама і ў іншых бібліятэках Ашмяншчыны. Прыемнага чытання!